Якуб Колас. Новая зямля. Раздзел 8. Смерць ляснічага. Міхал, Міхале, о, Міхале! Пачуўся голас як бы здаля, каля зямлянкі ранічкою і часты стук у шкло рукою. Вставай, Міхале, адзявайся. А хто там? Я, хутчэй збірайся. Памёр ляснічы наш. Да можа! Міхал ускочыў. Моцны Божа! І хто б мог думаць, спадзявацца? Ужо стаў ачуньваць, папраўляцца. Каб хто сказаў, не даў бы веры. Ды то аб'езчык пан Ксаверы прынёс навіну гэту смуту. Няхай пан зойдзе на мінуту, сказаў Міхал, адмкнуўшы дзверы. Цераз парог ступіў Ксаверы, вайшоў у хатку і спыніўся, бо зразу ў ёй ашаламіўся. І дальш не ступіш ні на крок. Ні хатка, проста катушок. Няма дзе нават павярнуцца, як у сабачай цеснай будцы. Сядайце дзе-небудзь, сядайце. Эх, хата наша, выбачайце. Міхал калодку падстаўляе. Уздыхнуў Ксаверы і сядае. То быў мужчына ўжо паджылы. Ах, мой ты Божа, добры, мілы. Ото ж як выбраўся ён скора. Яшчэ не дальш, як пазаўчора са мною гутарыў, смяяўся і аба ўсім мяне пытаўся. Міхал гаворыць і ўздыхае. Ох, браце, смерть не разбірае і не глядзіць нікому ў зубы. Гадзюкаю, брат, з-пад падрубы знячэўку усадзіць сваё джала. Ці многа жыў, ці жыў ты мала, ці ты багаты, ці ты бедны, ці ты зайздросны, ненаедны. Жывём, клапоцімся і дбаем, і ўсе нарэшце паўміраем. У нейкім згаснем летуценні, сказаў Ксаверы ў засмучэнні. Так, так, гэта так, пане Ксаверы. Ужо загатованы паперы для часу нашага сканання, рукою Божага ўзыскання. І ходзіць смерць, як цень за намі, сказала Ганна са слязамі. Ну, я гатоў, то пойдзем, браце, паплачам хоць па сваёй страце. Міхась з Ксаверам выйшлі з хаткі, світала ўжо. Дзесь каля гаткі ў гэтым досвітку маўклівым крычалі гусі праразліва. Нястройным хорам гергеталі, ды качкі з шумам проляталі. І кніга ўнёсся плач з лукі. У глыбі лясоў цецерукі ўжо зачыналі свае токі. Усход віталі агнявокі. Віталі шчыра і натхненна. Міхал з Ксаверам задуменна ішлі праз лес, ішлі маўкліва. І толькі зрэдку сіратліва па слоўку ўроняць два служакі. Няма ў нас пана ні баракі, Міхал гаворыць. Так, няма. Жыві, ўдава, цяпер сама, сказаў Ксаверы задуменна. Ну, пане, будзе цяпер змена і пойдуць новыя парадкі, Міхал выказвае дагадкі. А пэўна, будзе талачэча, не без таго ўжо чалавеча, уздыхнуў Ксаверы. Шкода пана, ох, бедны, выбраўся зарана. А жыць бы мог, такі здаровы. Ну, чалавек як корч дубовы. Пажыць бы трохі яму трэба. Пакой душы яго і неба. Так гаманілі, шлі прасткамі, то праз лужок, то хвайнікамі. Усяе дарогі на паўмілі. Ішлі. Нябожчыка хвалілі, як чалавека і служку князя, які вядзецца ў такім разе. Не кепскі быў і распытае, хай са святымі спачывае, як ты жывеш, ці ты галодны, ці ты спачыў, як бацька родны. Але сказаць яшчэ і не ўсякі, а прынясе што, без падзякі ўжо не выпусціць, заплаціць, а на дарэмшчыну не квапіць. Быў чалавек ён справядлівы, не фанабэрысты, праўдзівы. Ксаверы такжа пацвярджае. На тым гаворка іх змаўкае. Ідуць маўчком яны, заняты сваімі думкамі з іх кожны. Так, у лясніцтве кут парожны, куток паквапны і багаты. Не застаіцца, не згуляе, паноў к сабе ён прыцягае, як рыб гарох у азярыне. І кожны ў замку службу рыне, сюды паціснецца з ахвотай, і не прыедзе, а пяхотай за душу мілую прычхае. Міхал з сабою разважае. Але хто ж гэта месца зойме? Яно то праўда, у панскай плойме сказаць не будзе недастачы. Ды гора ў тым, адзін лядачы, другі без клёпкі, трэці злосны, несправядлівы, безлітосны. Як вось, напрыклад, Табартоўскі або падлоўчы пан Белоўскі. Назначаць гэтакага ката, тады запахне свая хата. Набыць дабра не надта лёгка, яно як шклечка тое, крохка. Чуць да яго не так кранешся і з чарапкамі астанешся. А ліха прыйдзе без падмогі, бо ліху бітыя дарогі і ўсюды сцежкі яму вольны. То роўна гладкі, то вакольны, не абміне яно нікога. Так смерць ляснічага старога Міхала моцна ўскалыхнула і ўсё ўверх дном перавярнула. І тут у першы раз Міхала вось гэта думка напаткала: купіць зямлю, прыдбаць свой кут, каб з панскіх выпутацца пут, і там зажыць сабе нанова. Свая зямля, вось што аснова. Вставала сонейка з-за лесу, скрозь тонкіх хмарачак завесу ўсюды косы раскідала. І ўсё жывенькае вітала ўсход яго на ясным небе і клапатком аб пільным хлебе дзянёчак новы зачынала. Калі Міхал і пан Ксаверы узышлі маўчком на двор кватэры. На горцы ціхай, невысокай, каля засценка недалёка, у бок дарогі ў глыбі сада стаяла панская пасада. Прасторны, роўны двор, вясёлы, заўсёды повен быў жывёлы. Хадзілі куры з певунамі, у кампаніі важнай з індыкамі. І, распусціўшы хвост мятлою, павук пахаджваў з павою, як пан вяльможны, радавіты. У кутку двара каля карыта шныралі качкі плюскатухі. Япрук заможны лапавухі спацыраваў паміж платамі і смешна ўскідваў кумпякамі. Калі часамі каля дому ён гукне рохне па-свіному. Здаецца так, без дай прычыны, і спрыт пакажа япручыны. А каля кухні пад аконцам сабакі грэліся на сонцы. Таксама панскія пароды. І ім было жыццё, выгоды. Былі тут розныя будынкі: гуменцы, гумны і адрынкі, хлявы і стайні, і аборы. Дабра, набытку былі горы. Але ў машыне гаспадарскай быў хітрай штучыне слясарскай згубілась шруба. Стоп, машына! Няждана выпала пружына. Рыгор Хурман хадзіў без дзела, спярша пабурківаў нясмела: Цяпер нікога не баяўся, хадзіў і лёгенька хістаўся. Ён трохі стукнуў, ці не з гора. А ты чаго тут, мухамора? Рыгор насеўся на кухарку. Вось калі дам табе па карку. Пайшоў, адстань, от то брыдота, прылез, як лысы чорт з балота. Эх, Наста, хочаш? А ну, скокі! Сказаў хурман і ўзяўся ў бокі, нагою тупнуў, закруціўся, прысеў і ўстаў, заварушыўся, і то ўстае, то прысядае і ногі ўперад выкідае. Бадай ты спух, от то распуста! А каб табе было, гад, пуста! Няма ні сораму, нічога. Ды пашануйся ты хоць Бога, хоць бы граха ты пабаяўся. Але Рыгор не сунімаўся. Скачы, валя і ты, Настуля! Што ж, калі гулі, брат, дык гулі. Пан пойдзе ў рай, а мы з табою, а мы ў бухту з галавою. Пакінь, нябожчык там, у доме. Пайдзі, праспіся на саломе, і пані унь глядзіць. Што, пані, а я то хто? Пане хурмане. Дурное заткала ты, знаешь? Чаму Рыгорам называеш? Заві мяне вельможны пане. Няхай цябе зямля апране, ото брыда, ото завала, яшчэ каб панам называла. Ці чулі людзі? Налізаўся, як той сабака на разніцы. Но, но, бо пойдзеш без спадніцы. Адстань, слатою навязаўся. На паліцы сланіна пані пеўня смаліла, а ў рандэльку стаіць лой, але не твой, не, не твой. А там у доме было гора. Жывы і крэпкі яшчэ учора, сягоння быў ён нерухомы, глухі на ўсё, чужы жывому. З засценку шляхта пасхадзілась і ў тым пакойчыку таўпілась, дзе пан ляжаў у дамавіне. Няхай святымі апачыне, уздыхалі, хрышчачусь, старыя, схіліўшы головы сівыя. Не кепскі пан быў, гаварылі, і ціха стала адхадзілі. І доўга кучкамі стаялі. Паны сюды з'язджацца сталі. Усе леснікі былі ўжо ў зборы, у лепшым стражніцкім уборы, у новых куртках са шнурамі, а на грудзінах са знакамі, на шапках «Р» было з каронай. Каўнер стаячы і зялёны. Яны па два, па тры стаялі каля паркана і чакалі, пакуль куды іх не паклічуць. Стаяць і пану рая жычуць, збавення вечнага жадаюць, гавораць ціхенька, уздыхаюць. Паслухаць збоку іх, здавалось, што ўсе яны пасірацелі. А што на сэрцы яны мелі, то тое ў сэрцы і асталось. Ды толькі мушу я прызнацца, як пачынала ўжо змяркацца і пана з плачам пахавалі, усе леснікі пілі, гулялі, а потым сталі барукацца. Амброжы Кубел разгуляўся, са ўсімі шчыра цалаваўся і кварту трэцюю ўжо ставіў і ўсёю выпіўкаю правіў. Браткі, гуляйма! Калі свята, дык трэба выпіць хоць багата, крычаў Амброжык. Сцеражыся! Кіўнуў ён носам на Міхася, і чарка ёмка паднялася. Эй, цётка Хрума, раз з'явіся! Увайшла і Хрума в старым чэпку. Здарова, цётка, як ты крэпка? От, кажа Хрума і смяецца. Такою добраю здаецца, што наш Амброжык увесь тае і Хруму маткай называе. Ах, пан Амброжык, нашто жарты? Галубка, мама, стаў дзве кварты. Усе ажылі і разышліся. Такія мовы паліліся, і пахвальба пайшла такая. Падаць мне Тэша! Лось гукае. Я разарву яго вантробы, бо свет гарыць з яго хваробы. Падайце, вырву яму вусы за ўсе даносы, за падкусы. А Брыцкі теж быў такі з нюхам. Ад Хрумы зызнуў адным духам. Быў позны час, як цётку Хруму з вясёлым шоламам і ў тлуму лясная стража пакідала. У яе вачах зямля скакала і месяца бліскучы крайчык па небе пстрыкаў, як той зайчык. Счакаўшы трохі, разышліся. І песні зараз панясліся то тут, то там, і лес будзілі, як бы ваўкі там галасілі. Ой, пайду дадому, не скажу нікому, ды зарэжу кота, бо наш кот сірата. Спяваў Амброжык за балотам, а пальчык сыпаў як бы шротам. Будзе мяне жонка біць, няма каму бараніць. Міхал спяваў баском з павагу. Як бы каваў ён сыловай шлягай. Добра мера, хоць без грошай, абы празднічак хороший.